Каўчэг з часцінкай мошчаў блажэннай матроны ў панядзелак 23 кастрычніка будзе перанесены са спаса Преображэнскага сабора ў Паднікольскім жаночы манастыр. Пра гэта паведамілі ў Магілёўскай епархіі. Дарэчы, раней планавалася, што мошчы матроны маскоўскай будуць знаходзіцца ў Магілёве да 27 кастрычніка. Цяпер пакланіцца святой і папрасіць пра запаветнае можна да 29 кастрычніка. Па словах вернікаў, чарга да святыні вялікая. Часам стаяць прыходзіцца па 3 і болей гадзіны. У Магілёў аўтобусамі едуць паломнікі як з раёнаў, так і з суседніх абласцей.